Мы жылі ў Мальме 9 дзён і вельмі прывыклі да нашага утульнага гасцявога доміка з садам, па-шведску спакойнага ды ўпэўненага ладу жыцця. Але надышоў час першага за нашу вандроўку развітання. Мы пераязджалі ў Хельсінборг, дзе наша зборная гуляла трэці, і гэта высветліцца пазней, апошні свой матч на моладзевым чэмпіянаце Еўропы 2009 году. Ад Мальме, радзімы слыннага футбаліста Златана Ібрагімавіча, да Хельсінборгу, роднага горада яшчэ адной зоркі шведскага футболу Хенрыка Ларсена, крыху больш за гадзіну дарогі. Хельсінборг амаль у 3 разы менш Мальме, але вельмі утульны і значна больш арыстакратычны горад. У Хельсінборзе беларусы гулялі супраць італьянцаў. Нам патрэбная была толькі перамога. Яна адкрывала для дружыны Курнініна шлях у паўфінал, а нам працягвала радасць знаёмства са Скандынавіяй. У дзень гульні на выхадзе з таннай сталоўкі мы сустрэлі аднаго з нешматлікіх беларускіх заўзятараў, хто прабіў выезд у Швецыю. Чаму беларусаў мала прыехала на чэмпіянат? Я не могу критиковать нашу федерацию, мне с ними еще супрацоўнічаць. Ясно. Ну, кто приехал, тот приехал. Сегодня будем рвать за всех. І яны рвалі. Незважаючы на журналісцкія прынцыпы, рвалі галасы ў ложы прэсы і мы, калі Сергей Кісляк у шэдэўральным стылі адкрыў лік у матчы. Італьянцы, аднак, адказалі 2 галамі. І не важна, што адзін з іх быў забіты з пенальці, а другі з відавочнага афсайду. Нашая зборная завяршыла турнір, ды аўтаматычна перастала існаваць, пакінуўшы пасля сябе толькі ўспаміны. А мы засталіся ў сонечным Хельсінборзе яшчэ на суткі. Мэрыя горада запрасіла нас на марскую прагулку.
Гельсінгборг знаходзіцца ў самым вузкім месцы праліву паміж Швецыяй і Даніяй. Да дацкага берага, дзе стаіць горад Хельсінгбор, хвілін 10 на пароме. Кажуць, што гэта два самыя старыя ў свеце гарады пабрацімы. Дацкі Хельсінгбор, альбо Эльсінор на ангельскі манер, знакаміты ў першую чаргу замкам, дзе жыў прынц Гамлет, герой знакамітага твораў Вільяма Шекспіра. Гэта мы, два рыжыя хлопцы, якія адным зімовым вечарам прыдумалі стварыць сайт Матчбай. Пачалося ўсё ў 2007. Шмат працы зроблена, але невымерна больш чакае нас наперадзе. Мы знайшлі шмат надумцаў, якія жывуць у розных гарадах Беларусі і транслююць футбольныя матчы на нашым агульным сайце. Адзін з іх недавно сказаў, што ўсё гэта мы пачалі дзеля таго, каб быць бліжэй да футбола. І мы сапраўды становімся бліжэй да яго.